Буцлаўскі фэст – гэта штогадовая ўрачыстасць у гонар ушанавання абразам Маці Божай Буцлаўскай, які захоўваецца ў касцёле ў небаўзяцця Найсвяцейшай Дзевы Марыі у аграгарадку Буцлаў Мядзельскага раёна Мінскай вобласці Беларусі. У 2014 годзе Буцлаўскі фэст, асобна ад самога храма, папоўніў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцяў Беларусі. А ў лістападзе 2018 года урачыстасць у гонар ушанавання абраза Маці Божай Буцлаўскай, гэта значыць Буцлаўскі фэст, была ўключана ў рэпрэзентатыўны спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны чалавецтва ЮНЕСКА. Традыцыя здзяйсняць падарожжы да буцлаўскай іконы Маці Божай ужо доўгі час перадаецца з пакалення ў пакаленне. Больш за 4 стагоддзі пілігрымы з розных гарадоў і краін прыходзяць у Буцлаў, каб пакланіцца цудатворнаму абразу. Дадзеная традыцыя не перапынілася нават у другой палове 20-го стагоддзя, за савецкім часам, калі буцлаўскі касцёл не функцыянаваў. У наш час, як і раней, турысты і падарожнікі праз цэлы год дастаткова актыўна наведваюць Буцлаў. Аднак, штогод у пачатку ліпеня сюды прыбывае па-сапраўднаму шмат гасцей. Справа ў тым, што свята ў гонар абраза Маці Божай Буцлаўскай азначаецца 2 ліпеня. Штогод арганізоўваюцца маштабныя ўрачыстасці з нагоды гэтага свята, а менавіта Буцлаўскі фэст, які праходзіць у першую пятніцу і суботу ліпеня. Дадзеная штогадовая ўрачыстасць ператварылася ў вельмі прыгожае духоўнае мерапрыемства, якое збірае ў Буцлаве тысячы, а часам і дзесяткі тысяч пілігрымаў, турыстаў і падарожнікаў. Праграма свята звычайна ўключае сустрэчу і прывітанне пешых пілігрымаў святарамі, некалькі святых імшаў, моладзевае малітоўнае чуванне, адарацыю Найсвяцейшага сакраменту, гадзіны малітваў да Божай Маці, святы ружанец, літанію да Найсвяцейшай Панны Марыі і многае іншае. Адным з самых прыгожых момантаў свята з'яўляецца вячэрняя святая імша і працэсія са свечкамі, якія праходзяць у цемры ночы. Падчас гэтай працэсіі тысячы вернікаў запальваюць свечкі і ідуць крыжовым шляхам услед за копіяй буцлаўскай іконы Маці Божай, рухаючыся вакол цэнтральнай плошчы пасёлка і вяртаючыся да касцёла. У сучаснай Беларусі вялікія арганізаваныя паломніцтвы, ці, інакш кажучы, пілігрымкі да буцлаўскай іконы Маці Божай здзяйсняюцца пачынаючы з 1992 года. У Буцлаў прыбываюць пілігрымы з усіх рэгіёнаў Беларусі, а таксама з суседніх краін і далёкага замежжа. Каб разам пакланіцца святыні, людзі пераадольваюць велізарныя адлегласці. Значная колькасць удзельнікаў урачыстасці прыбывае на свята ў складзе арганізаваных пешых паломніцкіх груп, ці, інакш кажучы, пілігрымак. Некаторыя з гэтых пілігрымак выходзяць у Буцлаў задоўга да пачатку буцлаўскага фэсту і пераадольваюць пешшу сотні кіламетраў. Іншыя вандроўнікі прыязджаюць на асабістым транспарце, аўтобусамі, па чыгунцы, на байдарках альбо на роварах. Па добрай традыцыі, жыхары прылеглых да Буцлава вёсак цёпла сустракаюць пешыя і веласіпедныя пілігрымкі, прапаноўваючы пілігрымам вячэру і начлег. У ходзе пешых пілігрымак вернікі моляцца, спяваюць, удзельнічаюць у святых імшах. Життя, якое я маю, усё даю я руки. Цар мой правадыр, ён мой крок і моя дорога. Такія пілігрымкі ідуць да святыні ў любое надвор'е. Іх не спыняе ні дождж, ні спякота, ні вецер, ні холад. Ужо ў Буцлаве, увайшоўшы ў касцёл, калі да абраза застаюцца апошнія метры, вернікі становяцца на калені і так пераадольваюць астатнюю адлегласць. Разам з традыцыйнымі праводзяцца таксама посныя пешыя пілігрымкі, а таксама спецыяльныя паломніцтвы для людзей, залежных ад наркотыкаў і алкаголю. На фэст у Буцлаў
Прыязджаюць, як правіла, усе біскупы каталіцкага касцёла на Беларусі, вялікая колькасць святароў і прадстаўнікі самых розных манаскіх супольнасцяў, а таксама апостальскі нунцый у Беларусі, які з'яўляецца паслом Ватыкана і прадстаўніком папы рымскага. У буцлаўскім фэсце бяруць таксама ўдзел прадстаўнікі грэка-каталіцкага духавенства, беларускай праваслаўнай царквы, іерархі іншых краін, прадстаўнікі ўрада і мясцовага кіраўніцтва. Дарэчы, цэнтральная плошча пасёлка Буцлаў, дзе і размешчана базыліка ў небаўзяцця Найсвяцейшай Дзевы Марыі, называецца Чырвонай плошчай. На час правядзення буцлаўскага фэсту на гэтай плошчы часова размяшчаецца мноства намётаў, дзе можна набыць духоўную мастацкую літаратуру ці перыядычныя выданні, абразы і іншыя вырабы рэлігійнага прызначэння, альбо сувеніры. Тут жа можна азнаёміцца з дзейнасцю многіх рэлігійных арганізацый і выдавецтваў Беларусі, а таксама проста перакусіць і падсілкавацца. Урачыстасць у гонар ушанавання абраза Маці Божай Буцлаўскай, буцлаўскі фэст, разам з такімі сваімі неад'емнымі кампанентамі, як пешыя пілігрымкі і начная працэсія са свечкамі, з'яўляецца сапраўдным здабыткам нацыі, сімвалам беларускай ідэнтычнасці, а таксама каштоўным узорам культурнага багацця і спадчыны Беларусі. У шматканфесійнай Беларусі абраз Маці Божай Буцлаўскай шануецца ў якасці святыні не толькі каталікамі, але і іншымі хрысціянамі, а Буцлаў наведваюць людзі ўсіх хрысціянскіх канфесій.